Ужо заўтра пачнецца галасаванне на выбарах у каардынацыйную раду. Адзіны палітычны орган, склад якога мы можам вольна выбіраць. Аддаць голас за выбарчы спіс зможам незалежна ад таго, у якой краіне жывем. Калі вы яшчэ не вырашылі, за каго прагаласаваць, то сённяшні вечар мусіць дапамагчы вам зрабіць слушны выбар. Запрашаем на перадвыбарчыя дэбаты ў каардынацыйную раду новага склікання на Белсаце. У студыі Віталь Бабін і Анастасія Русецкая. Добры вечар, і спачатку нагадаем, як з'явілася каардынацыйная рада і ў чым важнасць гэтых выбараў. З 11 до 17 траўня выбары дэлегатаў Каардынацыйнай рады Беларусі 4-го склікання. У выбарах удзельнічаюць 9 камандаў, у кожнай свой спіс кандыдатаў, за які і прагаласуюць выбарнікі. Сёлета ў спісах ад 12 до 38 асобаў, аб'яднаных агульнымі поглядамі і праграмамі. Спісы, якія набяруць менш, чым 3% галасоў, не праходзяць. Астатнія прапарцыйна падзеляць 80 мандатаў у прадстаўнічым органе дэмакратычных сілаў. Больш галасоў, больш месцаў. Каардынацыйная рада Беларусі не мае дзяржаўных паўнамоцтваў, але, напрыклад, прасоўвае на міжнародны ўзровень ініцыятывы, што спрашчаюць беларусам легалізацыю побыту за мяжой, трымае на паверхні пытанне палітвязняў і рэпрэсіяў у Беларусі, дамагаецца прыцягнення Лукашэнкі да адказнасці за шэраг злачынстваў у межах міжнароднага правасуддзя. У спісах сёлетніх вылучэнцаў УКР сябры беларускіх палітычных арганізацыяў у замежжы, грамадзянскіх і праваабарончых ініцыятываў, журналісты, грамадскія дзеячы, былыя палітвязні. 5 з 9 сёлетніх блокаў маюць сваіх прадстаўнікоў у дзейным складзе рады. Гэта еўрапейскі выбар, хопіць баяцца, рух воля, наступ, кааліцыя латушкі і руху за свабоду. Атрымаць мандаты з другой спробы спрабуе блок закон і правапарадак. І 3 спісы сёлета цалкам новыя. Гэта ваш голас з камандою, якая крытычна ставіцца да каардынацыйнай рады, аб'яднаная грамадзянская платформа, спіс асобаў з партыйным бэкграўндам, грамадскіх актывістаў і экспертаў. І блок беларускіх палітычных зняволеных беларусы дзеяння. Рэжым унутры Беларусі кваліфікуе дзейнасць КР як экстрэмісцкую. Распрацоўнікі платформы «Тры сланы» запэўніваюць, аднак, што галасаванне будзе бяспечнае. З намі ў студыі прадстаўнікі 8 з 9 выбарчых спісаў. Мы іх назавем у паслядоўнасці вызначанай выбарчай камісіяй. Спіс нумар 1. Ваш голас, прадстаўніца Тацяна Крапіневіч. Добрый вечер. Спіс нумар 2. Еўрапейскі выбар. Прадстаўнік Валер Мацкевіч. Прывітанне, сябры. Спіс нумар 3. Хопіць баяцца, прадстаўніца Ганна Грабенчыкова. Доброго вечера. Спіс нумар 4. Рух воля. Прадстаўнік Анатоль Міхнавец. Жыве Беларусь. Спіс нумар 5. Аб'яднаная грамадзянская платформа. Прадстаўнік Мікалай Казлоў. Прывітанне. Спіс нумар 6. Наступ. Прадстаўніца Лізавета Пракопчык. Прывітанне. Спіс нумар 7. Закон і правапарадак. Прадстаўнік Сергей Бранд. На жаль, сёння ён не змог даехаць да студыі і не возьме удзелу ў дэбатах. Спіс нумар 8. Беларусы дзеяння. Прадстаўніца Алена Гнаўк. Добрый день, добрый вечер, мои дороженькие. Я вернулась, я з вами. І, нарэшце, спіс нумар 9. Кааліцыя латушкі і руху за свабоду. Прадстаўнік Павел Латушка. Вітаю, беларусы і беларускі. Неўзабаве першы блок дэбатаў, а пакуль нагадаем, як можна прагаласаваць на выбарах у каардынацыйную раду і выбраць сваіх кандыдатаў. Прывітанне, сябры! Галасаванне – гэта наш спосаб уплываць на будучыню, і мы зрабілі ўсё, каб гэты працэс быў для вас максімальна простым і бяспечным. Паглядзіце, як усё ўладкавана. Першае – выбіраем платформу. Для пачатку вырашыце, дзе вам найзручней галасаваць. Мабільная аплікацыя – выдатны варыянт, калі вы за мяжою. Уэб-сайт. Мы рэкамендуем гэты спосаб тым, хто ўнутры Беларусі. Гэта дае дадатковы ўзровень тэхнічнай бяспекі. Другое, пацвярджаем асобу. Бяспека і сумленнасць – наш прыярытэт. Каб ваш голас быў абаронены, трэба прайсці хуткую праверку. Вам спатрэбіцца адзін з 2 дакументаў. Варыянт А – сіні пашпарт, звычайны пашпарт Беларусі. Праверку праводзіць міжнародная кампанія Samsung. Гэта надзейны сервіс, які працуе паводле сусветных стандартаў абароны звестак. Што рабіць? Навядзіце камеру на разгорнуты пашпарт. Нават калі ён пратэрмінаваны, гэта не праблема. А затым пакажыце твар
на камеру для спраўджання. Маленькая парада. Замест сур'ёзнага фота на пашпарт уявіце, што вы робіце файнае селфі для гісторыі. Варыянт Б. Чырвоны пашпарт. Беларускі нацыянальны пашпарт. Тут усё яшчэ прасцей і без камераў. Што рабіць? Сістэма перанакіруе вас у ваш аккаунт у беларускім пашпартным цэнтры. Проста пацвердзіце там перадачу звестак у сістэму галасавання і гатова. 3. Галасуем. Як толькі праверка пройдзеная, перад вамі адкрыецца доступ да самага галоўнага. Паглядзіце спісы кандыдатаў, выберыце той спіс, за які хочаце прагаласаваць. Націсніце кнопку пацверджання. Ваш голас улічаны. Важнае ўдакладненне. Калі вы выбралі аплікацыю, сістэма можа прапанаваць вам захаваць мнеманічную фразу, набор словаў. Не пужайцеся, гэта проста ваш асабісты ключ для ўваходу ў аплікацыю ў будучыні. Запішыце яго і захоўвайце ў надзейным месцы. Дзякуй, што ўдзельнічаеце. Гэта важна. Дэбаты маюць дакладныя правілы і складаюцца з 5 частак. Першая частка – прэзентацыя спісаў і праграмаў. У другой частцы кожны прадстаўнік спісаў атрымае адно пытанне ад рэдакцыі Белсату. Удзельнікі не ведаюць, якія будуць пытанні. Трэцяя частка – пытанні ад выбарцаў і гледачоў Белсату. Дзеля гэтага мы правялі лёсаванне і вызначылі, хто будзе адказваць на тое ці іншае пытанне. Такім чынам, усе удзельнікі атрымаюць роўныя ўмовы. Чацвёртая частка – пытанні удзельнікаў адно аднаму. Яна будзе складацца з 2 раундаў. Кожны спікер атрымае 2 магчымасці задаць пытанне апаненту. І заключная частка – кароткае падсумаванне. Разлічваем на адкрытую і цікавую дыскусію. Распачынаем першы блок. У ім прадстаўнікі спісаў будуць прэзентаваць сябе і свае праграмы. Кожны з удзельнікаў мае 1,5 хвіліны. Прашу прытрымлівацца рэгламенту. Апошнія 5 секундаў будуць адлічвацца гукавымі сігналамі. А таксама строга прытрымлівацца правілаў. Не перабіваць адно аднаго і адказваць згодна з вызначаным часам. І першае слова перадаем спісу нумар 1. Ваш голас – прадстаўніца Татьяна Крапиневич. Калі ласка. Добрый вечер. Меня зовут Татьяна Крапиневич. Я учитель математики. Я представляю список номер 1 «Ваш голос». Сегодня мне пишут реальные люди. Матери, чьи дети плачут в школе, потому что не могут найти контакт со своими сверстниками. Учителя, которые не могут найти работу. Реальные люди, которые оказались ненужными в чужой стране. Они надеются на меня, они надеются на вас. Я смотрю на эту студию и вижу здесь не политиков. Я вижу людей, которые должны стать надеждой для этих людей. И что мы видим? Взаимные провокации, поиски компромата, желание уколоть как можно больнее. Давайте будем честны. Это стиль тех, от кого мы уехали. Пока мы боремся друг с другом, мы являемся отражением режима. Пока мы здесь находим грязь, снаружи мы теряем доверие ко всему, что мы делаем. Я иду в координационный совет, чтобы ненужных людей больше не было. И у меня сегодня вопрос, что такое координационный совет, если он не представляет пользы и если он не дает белорусу ощущения почвы под ногами. Я иду в координационную раду не для того, чтобы бороться с вами, а для того, чтобы наших детей была защита, для того, чтобы наши проблемы были услышаны. Сегодня необходим мир демократическим силам. Я учительница, я знаю, что такое ответственность, поэтому мой список дает себе 99 дней, чтобы доказать реальность и полезность координационного совета. Если этого не будет, через 99 дней мы уйдем. Дякую, живе Беларусь. Дзякуем за гэты адказ. І наступны спіс нумар 2, еўрапейскі выбар, прадстаўнік Валер Мацкевіч, калі ласка, ваш час. А за нас гавораць нашыя справы. Мы каманда, якая ўжо сёння паказвае канкрэтны вынік. Спіс нумар 2. Еўрапейскі выбар. А цяпер канкрэтыка. Мы стварылі адукацыйную платформу, дзе ўжо цяпер дзесяткі, а цяпер ужо і сотні нават былых палітзняволеных могуць атрымаць новыя веды і практычныя навыкі, не ў залежнасці ад месца знаходжання. І такім чынам мы ўжо сёння садзейнічаем легалізацыі, працаўладкаванню. Мы ратуем нашых беларусаў сёння ад дэпартацыі ў Грузіі і выцягваем наших суайчыннікаў з міграцыйных турмаў ЗША. Наша каманда паказвае канкрэтны вынік. Я Валерый Мацкевіч, лідар еўрапейскага выбару. Я чалавек, які ў Беларусі ствараў бізнес, які ствараў працоўныя месцы,
і навучаў маладзёнаў фінансавай грамотнасці. І для мяне палітыка найперш гэта клопат аб людзях. І таму у новай кадэнцыі мы будзем дамагацца спрашчэння візавага рэжыму для нашых родных. Мы будзем працаваць над тым, каб пашырыць сацыяльную абарону для беларусаў. А на ўжо існуючай базе і платформе адукацыйнай нашай школы мы будзем пашыраць курсы, якія стануць прычынай для і магчымасцей для працаўладкавання беларусаў. Спіс нумар 2. За нас гавораць нашыя справы. Еўрапейскі выбар. Дзякуй за тое, што дакладна уклаліся ў час. Наступны спіс нумар 3. Хопіць баяцца і прадстаўніца Ганна Грабенчыкова. Калі ласка, ваш час. Доброго дня. Сьогодні я представляю спис «Досить боятися» замість нашої лідерки, а також моєї матері Тетяни Мартинової, бо, на жаль, вона не змогла зараз приїхати в Польщу. Але як є. Наш спис, нашу фракцію найкраще представляє наша декларація принципів, в якій всього 5 простих пунктів. Перше – це тиск. Тиск – це єдина мова, яку розуміє влада у Мінську. Ми говоримо прямо, що тиск має бути жорсткий, послідовний і дзеркальний до тиску на Росію. Друге, ми не забуваємо людей на землі, людей унутрі Білорусі. І намагаємося зробити так, щоб сувязь з нами, зв'язок з нами не коштував людям свободи. Третє. Ми не покидаємо білорусів за кордоном. Протерміновані, прострочені паспорти – це не проблема людини. Це проблема влади, яка зрадила своїх громадян. Четверте. Без перемоги України не буде вільної Білорусі. І тут крапка. Ну і п'яте – це про мету. Наша мета на наступні 2 роки – це вистояти, не загубитись, не втратити людей, голоси, гідність і стаяти стільки, скільки треба. Дзякуй вялікі за гэтую вашу праграму. І далей крочым. Спіс нумар 4. Рух воля. Прадстаўнік Анатоль Міхнавец. Калі ласка, вашыя 1,5 хвіліны. Живе Беларусь. Мое имя Анатоль Михновец. Я представляю команду «Руха воля». Наша команда складається з досвідчених людей, людей слова і людей справи. Нашу команду сформувала війна в Україні. Ми поїхали туди, як у шергах полка Калиновського, боронити Україну і наближати визволення Білорусі. Наша команда складається з самодостаткових людей, які не шукають піару, які робили справи все життя. Ми вже не 1 год змагаємося з цим режимом і ведаємо, що це таке, ведаємо, чому це не відбулося раніше, що треба робити зараз. Тому перший пріоритет для нас – це національні інтереси Білорусі. Зараз Білорусь знаходиться під гібридною окупацією. Ми опираємося на ідейну і політичну спадщину Костуся Калиновського, який казав, тільки тоді ми, білоруси, будемо вольні, коли до нами москалей не буде. Білоруси – це політична нація, Білорусь – незалежна країна. Ми маємо план, як позбавити нашу країну від цієї окупації, як визволити Білорусь, як наблизити переміни. В Україні вже 12 років йде війна. Існує погроза, що Білорусь і білоруський народ буде втягнутий в повномасштабну війну в регіоні. Ми жадаємо цього не допустити, щоб цього не відбулося. Для цього ми формуємо силу, білоруську визвольну армію. Ми формуємо систему безпеки, яка дозволить білорусам бути приготовані к будь-якому сценарію. Тому рух воля, підтримайте нас. Наступным выступіць спіс нумар 5. Аб'яднаная грамадзянская платформа і ейны прадстаўнік Миколай Козлов. Калі ласка. Здравствуйте, дорогие друзья, зрители, коллеги. Меня зовут Николай Георгиевич Козлов. Я представляю Объединенную гражданскую платформу. В списке мы стоим под номером 5. Обратите внимание и прошу поддержать на выборах. Теперь ЭКС. Вот я сейчас послушал выступающих передо мной, и у меня сложилось странное впечатление, что мало кто понимает, что такое ЭКС. Мы, Объединенная гражданская платформа, призываем трансформировать Координационный совет. И
взять за основу два важнейших принципа парламента. Это представительскую. Это то, кстати, чем занимаются все, у которых указано в программе. Это защита белорусов, работа, образование, садики. И мне кажется, этим занимается не только Координационный совет, этим занимается и Тихановская, и офис, и правозащитники, и юристы. Поэтому, мне кажется, на этом не надо зацикливаться. Наиболее важное для Координационного совета функция – это все-таки законотворческая. И я вам скажу, что нам нужна дорожная карта для вступления в Евросоюз. Пока Лукашенко и вся его команда унифицируют законодательство с Россией, мы должны унифицировать или предлагать законы, которые будут соответствовать европейским нормам. И эти законы есть. Их, собственно говоря, Час достаточно... вийшов. Дякую. Наступний спіс, номер 6. Наступ. Представниця Елизавета Прокопчык. Калі ласка. Паважаныя беларусы і беларускі. У мяне ёсць мара. Мара – гэта пра доўгія цёплыя летнія вечары на Немізе, пра крэпкія абдымкі з маёй сестрой, а таксама пра тое, як я і мае паплечнікі будзем будаваць лепшую, незалежную і больш шчаслівую Беларусь. Наступ робіць палітыку. Людзі за намі сочаць, а іншыя палітыкі ад нас крывяцца, бо мы будучыню будуем, а не чакаем, пакуль яна да нас прыйдзе. Напрыклад, некалькі дзён як Алімпійскі камітэт адмяніў абмежаванне для беларускіх спартсменаў. І рэжым атрымаў тое, чаго ён так хацеў, за проста так. Рычаг, які мы маглі выкарыстаць для вызвалення палітычных зняволеных альбо для адмены консульскага указу, не быў выкарыстаны. Пра гэта наступ папярэджваў. Наступ прагне, каб санкцыі выкарыстоўваліся як рычаг для змены паводзінаў рэжыму. Зараз беларускія дымсілы толькі робяць выгляд, што яны пра гэта клапоцяцца. Яны не вырашаюць галоўнай праблемы – змены паводзінаў. Хоць і маюць для гэтага, на наша меркаванне, усе рычагі і ўсе магчымасці. Я звяртаюся да ўсіх датычных да дэмакратычнага руху. Узгадайце, якая была і ёсць наша мэта. Нашай мэтай была і ёсць лепшая Беларусь. Беларусь, якую можна было б назваць краінай для жыцця. Наступ быў створаны, каб пра гэта нагадваць. Таму, калі у вас вельмі падобныя пачуцці, калі ласка, галасуйце за наступ. Час скончыўся. І наступны спіс нумар 8. Беларусы дзень. Прадстаўніца Алена Гнаук. Калі ласка, вашыя 1,5 хвіліны. Алена Петровна Гнаук, былая палітвязненька. Яшчэ раз добрый дзень, мои даражэнькія. Я тут чула гаворку маіх сяброў, якія ідуць у раду. Але ж я думаю, што вы са мной згодзіцеся, мои даражэнькія, што самая галоўная мэта наша – это наше вяртанне да хаты. Мы стаміліся, людзі стаміліся. Бацькі не бачаць сваіх дзяцей, а дзеці сваіх мацяркоў. Нашы сябры сядзяць у турмах. Што трэба рабіць? Якія шагі трэба нам рабіць? Дык вось, Алена Петровна, я не буду гаварыць пра той наш блок «Беларусы дзеяння», гэты план. Пра яго вельмі добра гаварыў наш руководитель, так называемый, вось, прабачце, калі ласка, Юрай Занкович, досведчаны чалавек, таму паўтарацца я не стану. Я іду со сваім планам перамогі. Гэты план предусматривае, каб мы вярнуліся да хаты. Для гэтага не трэба выходзіць на вуліцы, рабіць нейкія стачкі, ці рабіць нейкія яшчэ супрацівы для того, каб налажваць на наш народ яшчэ нейкія ціски. Для гэта не трэба палку браць у рукі, каб стукнуць нашага ворага па галаве. Дзякуем. Час выйшаў. Пераходзім да наступнага спісу. Дзякуй. І наступны спіс нумар 9. Коаліцыя Латушкі, Руху за свабоду і ейны прадстаўнік Павел Латушка. Спадар Павел, калі ласка.
Дарагія беларусы і беларускія, дарагія гледачы, я думаю, што большасць з вас, хто глядзіць гэты эфір, добра ведаюць мяне як былога амбасадара, міністра культуры, а сёння лідара НАУ і кааліцыі «Латушка» і «Рух за свабоду». Праз все сваё жыццё я спрабаваў і дасягаў вынікаў. Працуючы паслом, я адкрыў пасольства Беларусі ў Іспаніі, 5 консульстваў у еўрапейскіх краінах, першы дзяржаўны культурны цэнтр, міністрам культуры заініцыяваў праграму «Замкі Беларусі», дзякуючы якой адкрываў Нясвіжскі палац і Мірскі замак. Таксама, дзякуючы маёй ініцыятывы, тады адкрыўся помнік Радкевіча ў Мінску, Мулявіна і, нарэшце, музей Васіля Быкова. Зараз разам з рухам за свабоду мы змагаемся за справядлівасць для беларусаў. І мы маем канкрэтныя вынікі. Мы змагаемся за 3 ордэры на арышт Лукашенка. Першае. Упершыню ў гісторыі нашай Беларусі узбуджана крымінальная справа супраць рэжыму Лукашэнкі за злачынствы супраць беларускага народа. Другое. Праводзіцца крымінальная справа па факту выкрадання украінскіх дзяцей. І трэцяе, хутка будзе створаны спецыяльны трыбунал адказнасці за агрэсію. І таксама Лукашенко атрымае ордэр за гэтае злачынство. Мы працавалі над санкцыямі. Гэтыя санкцыі сёння дапамагаюць нам вызваляць беларусаў і беларусак. Мы дапамагаем сотням беларусаў і беларусак у легалізацыі. Мая павага да кожнага з калег. Мы не змагаемся супраць вас. Мы змагаемся супраць рэжыму. Дзякуем, уклаліся у час. Гэта была першая частка дэбатаў, прэзентацыя спісаў і праграмаў. Пераходзім да другога блоку пытанні ад рэдакцыі Белсату. У гэтым блоку кожны удзельнік атрымае адно пытанне ад рэдакцыі Белсату. Мы спытаемся пра тое, як вы бачыце практычнае дасягненне вашых перадвыбарчых абяцанняў. Ад ідэяў і планаў перайдзем да практыкі. Уплыву на жыццё беларусаў праз каардынацыйную раду тут і цяпер. На адказ у кожнага прадстаўніка будзе роўна 1 хвіліна. І першае пытанне да Таццяны Крапіневіч, прадстаўніцы спісу нумар 1. Ваш голас. Вы шмат кажаце пра тое, што каардынацыйная рада павінна нарэшце пачаць вырашаць практычныя праблемы беларусаў у эміграцыі. Але пры гэтым абяцаеце ініцыяваць яе роспуск ужо праз 99 дзён. Як ліквідацыя адзінага прадстаўнічага органу дэмакратычных сілаў дапаможа беларусам развязаць праблемы з ВНЖ, адукацыяй, бізнесам або легалізацыяй у Еўропе? Дякую за пытанне. Вопрос, как помогает уже сейчас Координационная рада и какую пользу она приносит сейчас. Мы не говорим о том, что она будет распущена полностью, и мы говорим о том, что есть 99 дней, лично хотя бы у нас, у нашего списка, чтобы показать через реальные действия нашу деятельность и вернуть доверие белорусов. Например, наши 99 дней, лично моим, я могу сказать за себя, начались уже сегодня, уже сейчас. И несмотря на то, что я помогаю и точечно белорусам, родителям и учителям, мы уже подготовили 2 петиции, которые прошли проверку юридическую, и после выборов, если все будет удачно, мы соберем голосование и подпись за эти петиции, и, надеюсь, у нас получится. Спасибо. Дзякую, быў яшчэ трошечки час, але і крочым далей. Наступнае пытанне адрасуем Валеру Мацкевічу, прадстаўніку спісу нумар 2 «Еўрапейскі выбар». Вы абяцаеце пашырэнне мабільнасці беларусаў, паляпшэнне візавых магчымасцяў, легалізацыі, доступу да розных паслуг у еўрапейскім звязе, але гэтыя рашэнні залежаць не толькі ад дэмакратычных сілаў, а яшчэ і ад пазіцыі самих еўрапейскіх дзяржаваў, пытанняў бяспекі, нават дачыненняў захаду з афіцыйным Менскам. Якімі канкрэтна інструментамі Координацыйная рада можа ўплываць на гэтыя працэсы і якіх рэальных вынікаў вы чакаеце ў наступныя 2 гады? Давайте я распавяду пра нашы вынікі. Па-першае, я правёў персанальна больш за 100 кансультацыяў, з'яўляючыся дэлегатам у парламенцкай асамблеі Рады Еўропы, каб пераканаць прадстаўнікоў еўрапейскіх краінаў ставіцца да беларусаў не аднолькава, як да грамадзян Расіі. Персанальна ў нашай фракцыі толькі больш за 200 кейсаў прадаўжэння відаў на жыхарства ў еўрапейскіх краінаў з пратэрмінаванымі беларускімі пашпартамі. Мы ведаем, як уплываць на гэтую сітуацыю. Зараз, напэўна, вы ведаеце, якая сітуацыя ў Грузіі. 80 беларусаў атрымалі адмову ад уцікацтва. Некалькі ўжо ёсць дэпартацыяў. Мы маем больш за 10 кейсаў выратавання такіх людзей. Мы ўжо толькі за апошнія месяцы
перавезлі ў еўразвяз больш за 10 беларускіх сямей. І тут казалі пра законатворчасць. Ведаеце, я б шмат мог распавядаць пра Дзякуй вялікі, ваш законатворчасць. час выйшаў. Так. Дзякуй за ваш адказ. Наступнае пытанне кіруем Ганне Грабенчыкавай, спіс нумар 3. Хопіць баяцца. У сваёй праграме вы выступаеце за санкцыі супраць Беларусі на ўзроўні санкцыяў супраць Расіі. Як такія санкцыі павінны паўплываць на рэжым Лукашэнкі? І дзе для вас мяжа паміж ціскам на сістэму і наступствамі для звычайных беларусаў? Дякую за питання. Справа в тому, що відміна санкцій, чи якщо ми їх пом'якшуємо і так далі, воно лише надає легітимність Лукашенка і легітимність цьому режиму. І ми вважаємо, що Білорусь знаходиться під окупацією Росії. Тобто вона має участь дотична до війни в Україні, до того, що відбувається у світі, так само на ўзроўні Росіі. Тому і санкцыі маюць бути адпаведныя. Дзякуем за гэты адказ. Час не выйшаў, тым не менш мы крочым далей. І наступны Анатоль Міхнавец, спіс нумар 4. Рух воля. Пытанне наступнае. У сваёй праграме вы кажаце пра развіццё антываеннага і антырэжымнага супраціву ўнутры Беларусі. Якую практычную ролю ў гэтым можа адыгрываць каардынацыйная рада, якая працуе за мяжой, і як пры гэтым не стварыць дадатковыя пагрозы для людзей унутры Беларусі? Координаційну раду ми розглядаємо як інструмент, який нам дозволить підіймати питання визволення Білорусі на політичному рівні. Уже неодноразово у нас були зустрічі з військовими експертами, з аналітиками, з військовими генералами в відставках, які казали, ви можете створити своє підрозділення в Європі, ви можете змінити свій статус в Україні, але про це треба розмовляти на політичному рівні. Бо коли ви працюєте знизу, ви нічого не можете вирішити. Ви просто будете робити працю свою і залишатися на тому рівні, на яким він є. Тому ми про Координаційну раду хочемо змінити цю ситуацію, підіймати це питання, є зацікавлені люди. У нас є досвід, у нас є план, у нас є стратегія. Ми почали цю працю у 2023 році на конференції «Шлях до волі» в Києві, коли була створена часова військова комісія Білоруської визвольної армії, коли почалась праця по гуртуванню людей з військовим досвідом і контакти з усіма зацікавленими міжнародними партнерами. Зараз це нам дасть більше можливостей. Спадар Анатоль, ваш час вийшов. Наступне пытанне Мікалаю Казлову, спіс нумар 5, аб'яднаная грамадзянская платформа. У вашай праграме ёсць вялікія задачы ад дэмантажу рэжыму да падрыхтоўкі законаў для будучай Беларусі. Але Координацыйная рада не мае ні дзяржаўных паўнамоцтваў, ні бюджэту, ні механізмаў прымусу. Што тады з вашай праграмай Координацыйная рада рэальна здольная зрабіць ужо ў бліжэйшы год і як гэта паўплывае на жыццё беларусаў? Ну, для начала надо сказать, что мы считаем, что режим Лукашенко обречен и начался обратный отсчет. Это, на мой взгляд, очевидно. Мы видим по России, по Беларуси, по ее экономике. Поэтому, на наш взгляд, демонтаж – это подготовка тех законодательных актов, которые позволят очень быстро, энергично построить новую и свободную Беларусь. Мы верим и уверены в том, что мы способны это сделать. Поэтому мы видим Координационный совет как парламент, как законодательный орган, для того, чтобы он как раз двигался вот в этом направлении. Поэтому мы идем туда, и мы готовы сделать все для того, чтобы Координационный совет стал настоящим протопарламентом, чтобы мы смогли реализовать вот эти идеи. Эти идеи позволят европейцам увидеть в нас как будущих граждан Евросоюза, а не... Закончыўся час, крочым далей. Наступнае пытанне кіруем да Лізаветы Пракопчык. Гэта спіс нумар 6, наступ. Вы заяўлялі, што падтрымліваеце частковае змякчэнне санкцый у абмен на вызваленне палітвязняў. Тады патлумачце, колькі людзей мае выйсці на волю, каб апраўдаць змякчэнне санкцыяў супраць сістэмы, якая працягвае гэтыя рэпрэсіі. Дзякуй, конечно, за пытанне, але лічу, што яно даволі маніпулятыўнае. Мы ніколі не прапаноўвалі і не прапаноўваем зараз адмяняць санкцыі і чакаць нейкай дабрыні ад рэжыму. Мы хочам, каб быў, як мінімум, прапанаваны дэмсіламі план па тым, як Еўропа, не толькі Злучаныя Штаты Амерыкі, могуць удзельнічаць у гэтым
перамоўным працэсе і удзельнічаць так, каб гэта шло на дапамогу беларусам. Зараз беларусы з гэтага ўсяго выключаны, як я прывяла добры, мне падаецца, прыклад у сваёй прамове. Алімпійскі камітэт зняў абмежаванне, і мы, беларусы, нічога ад гэтага не атрымалі. Мы хочам, каб было наадварот, мы хочам, каб санкцыі выкарыстоўваліся як інструмент для палепшэння жыцця беларусаў, а не толькі як інструмент для іх пагаршэння. Дзякуй вялікі за ваш адказ. І наступнае пытанне кіруем спісу нумар 8 «Беларусы дзеяння» Алена Гнаук, прадстаўніца. Пытанне наступнае. Ваша выбарчая праграма абвяшчае, што каардынацыйная рада павінна стаць органам, які ўплывае на агульную стратэгію дэмакратычных сілаў і забяспечвае падсправаздачнасць іншых структураў. Праз якія канкрэтныя механізмы каардынацыйная рада можа ўплываць на офіс Ціханаўскай або аб'яднаны пераходны кабінет, калі ў яе няма ні выканаўчай улады, ні кантролю над рэсурсамі? Ну, дзякую вялікі за пытанне. Гэта пакуль няма. Я поўнасцю згодная з гэтай нашай праграмай і лічу сапраўды, калі гэты парламент, а ён на сённяшні час, каля нас знаходзіцца за рубежом каля 1 мільёна чалавек, эта лічба была агучаная на канферэнцыі беларусаў свету, дык парламент павінен быць некім чынам і адлюстроўваць стан гэтага нашага насельніцтва. Канешне, на сённяшні дзень мало таго, што Координацыйная рада не мае таго юрыдычнага статусу, таму гаварыць зараз пра гэта мы не можам. Але на будучыню, канешне, калі яна будзе суб'ектам права, будзе нейкім юрыдычным гэтым лицом, то сапраўды яна можа ставіць пытанне не толькі у частку тых уладаў, які ў нас зараз, але і парламентаў сусвету. Дзякуй вялікі. Наступнае пытанне да Паўла Латушкі, спіс нумар 9, кааліцыя Латушкі і руху за свабоду. У сваёй праграме вы шмат кажаце пра адказнасць, эфектыўнасць і давер да дэмакратычных інстытутаў. Але Каардынацыйная рада зазнала сур'ёзны крызіс вакол кіраўніцтва. У тым ліку пасля гісторыі з былой спікеркай Каардынацыйнай рады Анжалікай Мельнікавай. Якія высновы вашая каманда зрабіла з гэтай гісторыі і што вы прапаноўваеце змяніць у самой сістэме КР, каб такія крызісы не разбуралі даверу да дэмакратычных структураў? Шкада, што мы не можам прадыскутаваць, таму што гэта пытанне чакаў ад сваіх калег или калежанак, але падкажу журналістам Белсата. Ну, першае, мы ведаем, што Анжеліка Мельнікава прайшла поліграф у Байполі. Мы ведаем, што яна была кіраўніцай фундацыі кіберпартызаны, якой мы вельмі давяраем і лічым вельмі шанаванай і паважанай арганізацыі. Мы ведаем, што яна атрымала грамадзянства Польшы і прайшла праверку спецслужбаў Польшы, Агентства ўнутранай бяспекі, пагранічнай стражы, Міністэрства ўнутраных спраў, Агентства выведкі. Скажыце, калі ласка, што яшчэ павінна была зрабіць наша каманда ці кааліцыя дзеля таго, каб праверыць Анжеліку Мельніку? Давайте просто перастанем гуляць аб гэтым. Зараз ідзе афіцыйнае расследаванне, якое вядзе пракуратура нацыянальная Польшы па факце прымусовага знікнення асобы. І я кіруюся ў адпаведнасці з заканадаўствам гэтай краіны. Што тычыцца для нашай каманды, мы звярнуліся з просьбай правесці контрвыведвальныя дзеянні, каб забяспечыць нашу бяспеку. Дзякуй. І гэта быў апошні адказ у гэтым блоку, а цяпер пераходзім да пытанняў выбарцаў. У гэтым блоку удзельнікі будуць адказваць на пытанні тых, хто плануе галасаваць на выбарах у Каардынацыйную раду. Дзеля гэтага мы зрабілі лёсаванне. Кожны з прадстаўнікоў спісаў выцягнуў нумар, за якім замацаванае канкрэтнае пытанне, якое мы будзем па парадку агучваць. На адказ ёсць 1 хвіліна. Пачынаем. Першай будзе спіс нумар 1 «Ваш голас» і ейная прадстаўніца Таццяна Карпіневіч. І пытанне спадарня Таццяна да вас наступнае. Які ў вас план на выпадак транзіту улады ў Беларусі? Дзякуй за пытанне. Адкажу так, што транзит улады это вопрос, наверное, скорее адресованный переходному кабинету и офису Светланы Тихановской. Конечно же, Координационная рада не должна оставаться в стороне, но это не является приоритетом нашей программы. Мы это не вписывали в программу, но транзит улады, конечно, думаю, что
скорее всего, адресован офису переходного кабинета и Светланы Тихановской. Дзякуй вялікі за гэты адказ. Наступнае пытанне. Валер Мацкевич, спіс нумар 2, еўрапейскі выбар. Пытанне да вас такое. Ці павінны дэлегаты рэгулярна справаздачыцца перад выбарнікамі? І ў якім фармаце? Ці з'явіцца магчымасць прыходзіць фізічна на слуханні, як гэта адбываецца ў парламентах іншых краінаў? Калі ласка, хвіліна на адказ. Я цалкам падтрымліваю любыя формы справаздачнасці і наогул, напрыклад, наша фракцыя рэгулярна ўзаемадзейнічае з выбарцамі. Я ўжо казаў пра сотні выпадкаў, калі мы непасрэдна камунікуем з беларусамі, калі дапамагаем ім альбо з ВНЖ, альбо з пытаннямі атрымання ўцікацтва. Цяпер гэтых пытанняў, выклікаў яшчэ больш, і мы будзем прыкладаць яшчэ большыя намаганні на сістэмным узроўні, і таксама прыходзіцца сустракацца з людзьмі і фактычна з імі разам заходзіць у розныя кабінеты, каб тлумачыць, якім чынам адстойваць свае правы, у тым ліку на сацыяльную дапамогу і прававую дапамогу. Таму так, мой адказ безумоўна. Мы мусім быць цалкам празрыстыя, цалкам падсправаздачныя, і ў гэтым і ёсць адметнасць каардынацыйнай рады, бо гэта прадстаўнічы орган беларускага грамадства. Дзякуем. Наступнае пытанне кіруем да спісу нумар 3. Хопіць баяцца, Ганна Грабенчыкова. І пытанне да вас наступнае. Дзейнасць каардынацыйнай рады скіраваная перадусім на змены да лепшага ў Беларусі. Аднак рэальна выбіраць дэлегатаў будуць найперш беларусы замежжа. Як развязаць гэтую дылему? Чые інтарэсы абараняюць дэлегаты? По-перше, ми обороняємо інтереси як білорусів усередині країни, так і за межою, за кордоном. І так, звісно, завжди більшість людей, які голосують, це білоруси за межою. І зрозуміло, чому? Бо білоруси усередині країни, вони досить бояться. І це зрозуміло. Но тут нема одного без іншого. Це в першу чергу. А по-друге, наразі ми протипарламент. Ми не маємо країни. Ми в будь-якому випадку, ми якби ще тільки починаємо це все робити, розвиватися і так далі. І питання білорусів за кордоном, вони нам зрозуміліше і їх простіше вирішити. Дякую вялікі за ваш адказ. Наступнае пытанне Анатолію Міхнаўцу, спіс нумар 4, рух «Воля». І пытанне такое. Чаму выбарнік павінен верыць, што новы склад каардынацыйнай рады будзе больш эфектыўны за папярэдні? Калі ласка. Потому что идут новые люди, потому что идет наша команда, список «Руха Волю». Люди, которые показали себе на протягу своего всего життя. Я не буду перелічваць людей, не буду перелічваць их заслуги, но у нас серьезные люди, которые были в разных складаных кризисных ситуациях, якія адбывались в гісторыі нашего народа и заўсёды баранілі нацыянальныя інтарэсы. І зараз мы ідзем не дзеля таго, каб там спрачацца, высвятляць адносіны, шукаць, хто вінаваты, а для таго, каб прапанаваць план дзеянняў, які ў нас ёсць, і запрашаем нашу команду аднадумцаў, дзе няма інтрыг, дзе ёсць праца, дзе ёсць адказнасць, дзе ёсць мэта. Наша мэта – незалежная Беларусь. Бо мы можем бесконца спрачацца, для каго мы працуем, для беларусаў Беларусі, для беларусаў замежжай. Я не дзелю людзей, дзе яны знаходзяцца, в замежжы ці в Беларусі. Яны старая пазіцыя ці новая. Мы все беларусы, у нас одна Беларусь. Іншого у нас выйсця няма, каб разам перамагаць. Дзякуем за адказ. Наступнае пытанне кіруем да Мікалая Казлова, спіс нумар 5, аб'яднаная грамадзянская платформа. Калі дэлегаты каардынацыйнай рады не атрымліваюць заробку за сваю дзейнасць, то за кошт чаго яны жывуць у эміграцыі? І ці не ператвараецца праца ў каардынацыйнай радзе ў валанцёрства замест прафесійнай палітычнай дзейнасці? Ну, наверное, отчасти это так. Когда человек не получает зарплату за свою работу, это и есть волонтерство. В этом волонтерство отличается от профессиональной деятельности. Конечно, это плохо. Наверное, люди, которые постоянно работают, пусть это будут политики или депутаты, должны получать зарплату, если они работают. Поэтому мы призываем новый состав Координационной рады
к нам прислушаться и все-таки заняться тем, чем должен заниматься парламент, то есть законотворчеством. Все о том, что защита и все остальное, этим занимаются все, я повторяюсь, этим занимаются все бесконечно. И когда фракция или какой-то отдельный депутат говорит, что результат общей работы, что это сделали мы, но мне кажется, что это по меньшей мере не совсем честно. Поэтому я еще раз призываю, нам нужна дорожная карта для вступления в Евросоюз. Мы должны двигаться в этом направлении. Мы Дякую должны... вялікі. Крочым далей. Наступнае пытанне ад патэнцыйных выбарцаў. Лізавеце Пракопчык, спіс нумар 6, наступ. Ці магчыма нейкая форма дыялогу з прадстаўнікамі сістэмы Лукашэнкі? Калі так, то якая? Калі ласка, ваша хвіліна. Дзякуй, я лічу, што магчыма, але ёсць важнае але. Пакуль з намі не хочуць размаўляць, і шмат хто з нас таксама з імі не хоча размаўляць. Таму мы хочам, каб нам тут дапамаглі нашыя паплечнікі ў Злучаных Штатах, у Еўрапейскім звязе і ў любых іншых краінах, якія хочуць нам з гэтым дапамагчы. Сапраўды, галоўнай мэтай зараз з'яўляецца працэс дээскалацыі канфлікту ў Беларусі. Мы хочам, каб беларусы выходзілі з турмаў, каб беларусы маглі весці бізнес як унутры краіны, так і па-за яе межамі. Мы хочам, каб грамадзянская супольнасць магла працаваць. І без нейкіх перамоваў, хоць нейкіх, мы гэтага ніяк не можам дамагчыся. Таму, калі нас нехта тут глядзіць, калі ласка, дапамажыце нам, і мы будзем як мінімум удзячныя. Дзякуем за адказ. Наступнае пытанне скіроўваем да спадарні Алены Гнаук, спіс нумар 8, беларусы дзеяння. З кім вы ніколі не будзеце супрацоўнічаць у межах каардынацыйнай рады і дэмакратычных структураў і чаму? Дзякую за вельмі цікавае пытанне, але я скажу так. Я чалавек веруючы, таму я сяду за стол перагавораў нават тым чалавекам, які лічыцца, магчыма, лічыць мяне ворагам. Калі гэта дапаможа для маіх суайчыннікаў, дапаможа выйсці з турмам маім дарагім тым сядзельнікам, то я сяду, я не бачу таго чалавека, з якім нельга сесці за стол перагавораў. Можна і трэба гэта рабіць. Дзякуй вялікі за ваш адказ. І пытанне да Паўла Латушкі, спіс нумар 9, кааліцыя Латушкі і руху за свабоду. Пытанне наступнае. Назавіце 3 рэчы, якія каардынацыйная рада можа рэальна зрабіць, і 3, якіх не можа. Калі ласка. 3 рэчы, якія яна можа зрабіць і робіць. Яна прадстаўляе беларускі народ і беларускае грамадства. Яна з'яўляецца голасам беларусаў на міжнароднай арэне. Яна прызнана Еўрапейскім парламентам, парламенцкай асамблеяй Рады Еўропы, Кангрэсам мясцовых органаў улады, Еўранэстам. Нават маем дэлегацыю, шэдоў-дэлегацыю парламенцкай асамблеі БСЕ. Каардынацыйная рада можа лабаваць інтарэсы беларусаў, можа не вырашаць, правільна тут мае рацыю спадар Казлоў, канкрэтныя справы, хаця мы гэтым таксама займаемся, а лабаваць змену заканадаўства альбо не пагаршэнне заканадаўства для беларусаў з пункту гледжання легалізацыі. Каардынацыйная рада можа рабіць большы ўплыў на дзейнасць кабінета. Таму мы прапаноўваем, напрыклад, пасля выбараў ініцыяваць магчымасць прызначэння шэрагу членаў кабінета менавіта рашэннем каардынацыйнай рады. Што не можа зрабіць каардынацыйная рада? Яна не можа фарміраваць армію, бо калі гэта будзе зроблена, адразу яна будзе прызнана не толькі экстрэмісцкай арганізацыі ў рэжыму Лукашэнкі, а будзе ўзбуджана крымінальная справа супраць чальцоў каардынацыйнай рады, якія за гэта прагаласуюць. Дзякуем за адказ. Это былі пытанні ад выбарцаў, а цяпер час на самую непрадказальную частку сённяшняга эфіру узаемных пытанняў. У гэтым блоку кожны ўдзельнік мае 2 магчымасці задаць пытанне апанентам у першым і другім раўндзе. На пытанне 30 секундаў, адказ можа доўжыцца 1 хвіліну. Прашу пільнавацца рэгламенту. І першы раунд пачынаем. Тацяна Крапіневіч, спіс нумар 1. Ваш голас. Калі ласка, да каго будзе звернутае ваше пытанне? У меня вопрос к вам, Павел, как у учителя математики. Артем Брухан 22 апреля заявил, что ваша предвыборная кампания была выполнена на 80%. У меня в руках список из 8 ваших обещаний, которые вы обещали выполнить даже не в течение работы, а в течение 100 дней.
И у меня получается далеко не 80%, а что-то около 13%. Например, пункт 3 и 4 – это комиссии по политзаключенным и комиссии по ветеранам-добровольцам. А пункт 8 – это палата финансового контроля. И у вас же пропали 150 тысяч. Как из этих невыполненных пунктов получается 80%? Спасибо. Ну, не у нас пропали 150 тысяч. Давайте еще раз. Никакого влияния в данном случае наша коалиция не имела на пропажу этих 150 тысяч. Эти деньги были перечислены европейской организацией, фундацию «Киберпартизан». Никакого контроля там не было. Там, кстати, одним из заместителей был господин Щегельский, который идет на выборы. И очень интересно, что за 3 недели до того, как пропали эти деньги, когда Анжелика получила единоличное право распоряжаться деньгами, он ушел из этой, из этой команды, из этой фундации. Что касательно того, что мы не создали комиссию по политзаключенным, ну, я вам расскажу, что когда освобождали политических заключенных, то именно Павел Латушко и наша коалиция, встретившись с главным комендантом пограничной стражи Республики Польши генералом Беганем, занималась тем, чтобы в течение 2 недель, даже в субботу и воскресенье, перед рождественскими праздниками, все политические заключенные смогли подать экстренно документ на международную защиту. Я являюсь членом комиссии по легализации белорусов в Польше. Именно я лоббирую тот вопрос и мои коллеги по коалиции, чтобы как можно быстрее им были выданы документы легализации. Так что вопрос не в комиссиях, вопрос в делах. Дякуємо, крочим далей. Теперь питание задае Валера Мацкевич, спис номер 2, европейский выбор. Кому вы его адресуете? Я адресую його до спису номер 1 і до сьогоднішньої представниці Тетяни. Я б хотів удокладніти наступну реч. От лідера вашого спису я доволі часто чув про погрози розпустити координаційну раду, яку, до речі, ви не створали. А цяпер чую про те, що ви сидите з координаційної ради, коли не досягнете своїх метаў. Тут бы хотелось б зразумець дакладнасці, бо вельмі хочацца, каб вы таксама паўдзельнічалі праз самафінансаванне і ў наших проектах. Дякую. Дякую, великие за питання. Да, Андрей Колос и наш блог говорит о том, что Координационный совет сейчас не вполне в доверии у белорусской, в частности, диаспоры. И мы говорим о том, что у нас будет 99 дней, чтобы показать реальными делами действия Координационного совета. Если за это время опять спустятся на тормоза наши предложения и никаких действий реальных не будет проведено, мы будем инициировать распуск Координационного совета. И в частности, признаем и свою безинициативность и беспомощность. Дякуємо за гэты адказ. Цяпер пытанне задае спіс нумар 3. Хопіць баяцца. Ганна Грабенчыкова, калі ласка, да каго кіруеце пытанне? У мене питання до спису номер 1, до Тетяни. У мене питання як у вчителя математики до вчителя математики, якщо вже так пішло. Звідки 99 днів? Як конкретно з'явилася ця лічба і що ви за нею хочете показати? Спасибо за вопрос. Но я сегодня уже упоминала про 100 дней. Мы решили пойти на 99 дней. Это больше, чем 3 месяца, но меньше, чем 100 дней. Оттуда такая цифра. Дякую вялікі за ваш адказ. І наступнае пытанне будзе гучаць ад Анатолія Міхнаўца, спісу нумар 4 ад руху «Воля». Анатоль, калі ласка, вам слово. Каму адресуеце ваше пытанне? Мне пытанне до Павла Латушки. Спадар Павел, вы нават зараз выступленні высказались крытычна наконт стварэння беларускай вызвольнай арміі ці любой нейкай мілітарнай фармацыі беларускага народа, каб бараніць свае інтарэсы, бараніць сябе, ствараць падмурак для вызвалення Беларусі. Таксама в Координацыйнай радзе, я ведаю, весь час блокавались пытанні чамусьці разными фракциями, просто как у вас, как у лидера, как у досвідченого человека, хотел запытать, чему так бояться створения системы безпеки и подмурка для белорусской вызвольной армии? Никто не боится. Просто я реалист и дипломат с великим досвідом. Мы працавали разом яшчэ са спадаром Сахашчыкам. Я наведаў больш чым 10 вайсковых аташе. Асабіста звяртаўся до міністра обороны Польши, сустракаўся з міністрам обороны Чехии. Ніколі ніводная краіна Еўрапейскага Саюза не даць згоду на стварэнне вайсковай адзінкі на тэрыторыі сваёй
краіны. Гэта немагчыма. Вы ведаеце, што адбылося з харугвамі і іншымі протымілітарнымі, хаця, як падавалася, спартова-культурніцкімі арганізацыямі. Яны былі ліквідаваны па ініцыятыве спецслужбаў гэтай краіны. Давайте казаць рэальныя рэчы. Калі вы кажаце пра магчымасць стварэння вайсковай адзінкі на тэрыторыі Украіны, то гонар і слава ўсім нашым героям, якія стварылі гэтую адзінку. Так можа варта давайте лепш падтрымліваць і размаўляць з украінскім бокам, які вядзе вайну, і рэальнасць гэтай адзінкі магчыма. Што тычыцца нейкіх праверак і гэтак далей, давайте працаваць у рамках заканадаўства гэтай краіны. Контрвыведку стварыць мы ніколі не зможам. Гэта крымінальная адказнасць. Немагчыма. Дзякуй вялікі вам за ваш адказ. І наступным выступоўцам будзе Мікалай Казлоў, спіс нумар 5, аб'яднаная грамадзянская платформа. Каму вы кіруеце сваё пытанне? Молодежи. У нас молодежь впереди планеты всей. Я ознакомился с их программой, и у меня создалось впечатление, что готовят парламентера на сдачу. Вот тут очень много у них написано по поводу санкций и всего остального. Вот сейчас идет волна террора в отношении тех, кто участвует в выборах в Координационный совет. Вламывают двери, обыски, пугают и все остальное. Намерены ли вы выступить с тем, чтобы санкции усилили? Кому питання ще раз назовите, коли ласка? Мне. Я не выступаю, яшчэ раз паўтаруся, за поўнае зняццё санкцыяў без якіх-либо умоваў. Я і спіс наступ лічым, што санкцыі вводзяцца за дрэнныя паводзіны рэжыму. Калі мы гэтыя паводзіны хочам змяніць, мы мусім уступіць у перамовы з імі. Калі яны гэтыя паводзіны змяняюць, мы можам даваць паслабленне санкцыйнага рэжыму. Калі яны свае паводзіны не змяняюць, альбо робяць свае паводзіны яшчэ горш, то мы санкцыю новую вводзім, мы санкцыі пагаршаем. Мы лічым, што санкцыі – гэта не проста інструмент ціску на рэжым. Гэта інструмент, з дапамогай якога можна вызваліць людзей з турмаў, з дапамогай якога можна людзей з-за межы вярнуць назад у Беларусь, калі яны таго захочуць. Дзякуй. Дякую за адказ. І цяпер Лізавета Пракопчык, спіс нумар 6 наступ, задае сваё пытанне. Калі ласка, каму адрасуеце? Вельмі удобна, таму што я задаю таксама пытанне спісу аб'яднанай грамадзянскай платформы. Я таксама знаёмілася з вашай праграмай, таксама я знаёмілася з праграмай еўрапейскага выбара. І ў мяне такое пытанне. І што ж такога вы не падзялілі, што вы не пайшлі разам у гэтай кадэнцыі на выбары, таму што праграма ідэнтычная і раней выйшлі на выбары як адзіная платформа. Ну, я хочу напомнить, что когда формировался европейский выбор, я сидел в тюрьме, а сидел я там 2 раза. Поэтому пока я сидел в тюрьме, был организован европейский выбор. После этого мы решили, что нужно сформировать новый список. Мы ничего не делили, мы, собственно говоря, разошлись, потому что у нас были некоторые разночтения. Мы создали новый список, в этом нет ничего страшного, хотя действительно вы правы, европейский выбор на базе Объединенной гражданской партии образовывался, и название «Европейский выбор» это тоже источник Объединенной гражданской партии. Но мы так решили. Собственно говоря, тут я не вижу никакого конфликта и никакой повода для беспокойства. Дякуем за адказ. І наступне пытанне прагучыць ад Алены Гнаук, спіс нумар 8 «Беларусы дзеяння». Калі ласка, каму кіруеце сваё пытанне? Дякую вялікі. Я хочу задаць пытанне паважаному Павлу Павловичу. Скажите, калі ласка, Павел Павлович, вы паважаны чалавек і палітык, дасведчаны, але ж я хотела высказаць тую мэту, з якой я пачынала сваю размову пачатку. Народ стаміліся людзі, стаміліся на той старане і на гэтай. Якія ж вы ўсё ж такі бачыце шляхі вяртання нас да хаты, калі ласка? Гэта стратэгія некалькі крокаў. Перадусім мы зараз адстойваем, падтрымліваем пазіцыю Злучаных Штатаў Амерыкі правядзення перамоў з рэжымам Лукашэнкі пад
ціскам, што дазваляе вызваляць людзей, але галоўную умову спыніць рэпрэсіі, інакш гэта будзе пастаянны канвейер. Мы прапаноўваем нашым брусельскім партнёрам Варшаве, Парыжу, Берліну, калі Лукашенко стукаецца, грукаецца ў вашай дзверы з прапановай пачаць дыялог, з прапановай дамовіцца, і мы ведаем, што такія хадакі ўжо ёсць у Брусэлі, павінна быць выстаўлена першая дакладная умова. Дзеля таго, каб Лукашенко змог мець гэты дыялог з Еўрапейскім Саюзам альбо аб чымсьці дамовіць, ён павінен пачаць размаўляць з беларускім грамадствам. А беларускае грамадства прапановвае аб'яднаны пераходны кабінет, і спадзяюся, што гэта будзе адно з першых рашэнняў Коордынацыйнай рады. Важна, каб падтрымала ідэю круглага стала. Дамовіцца з наменклатурай дзеля таго, каб захаваць нашу незалежнасць і ажыццявіць далейшы дэмакратычны транзіт улады. Калі Лукашенко адмаўляецца ад дыялога з грамадствам, значыцца санкцыі павінны быць больш моцнымі на рэжым Лукашенко. Гэта я сказаў Каі Калас у Брусэлі. Дзякуй. І цяпер Павел Латушка задае сваё пытанне. Спіс нумар 9, кааліцыя Латушкі і руху за свабоду. Калі ласка, каму кіруеце сваё пытанне? Маё пытанне блоку воля. Вось я чую пастаянную ідэю стварыць уласную сістэму бяспекі, фактычна контрвыведку на тэрыторыю адной ці некалькіх краін Еўрапейскага Саюза. Гэта патэнцыяльна крымінальнае злачынства, бо збіраць інфармацыю, аналізаваць інфармацыю такая структура ніколі не будзе мець права. Гэта патэнцыяльна шпіянаж. Не лепш рабіць так, як робім мы. Калі нам ідуць пагрозы, мы інфармуем пракуратуру аб гэтых пагрозах. Што я зрабіў недавно адносінах да 7 чальцоў нашага спіса. Накіраваў у прокурору адпаведнае паведамленне. Я думаю, у вас недокладная формулировка про криминальную отказность. Мы не собираемся порушать ни законы, ни одной европейской краины, где мы находимся. Где есть белорусы, где есть белорусские структуры. В законодавстве любой краины дозволенные мерапрыемствы по захаванню бяспекі арганізацый, прадпрыемств, фірм, нават грамадскіх супольнасцей. Зразумела, супрацы з мясцовымі ўладамі. Таму мы будзем этим займацца, мы этим займались, мы консультавались уже у юристов, которые сказали, якія ёсць шляхі магчымыя для нармальнай працы. Мяне непакоіць, што ў нас в Координацыйнай радзе чамусьці так баяцца стварэння сістэмы бяспекі, которая будзе бараніць сябраў Координацыйнай рады, которая будзе бараніць людзей. Бо, калі вам задалі пытанне про Анжеліку Мельнікову, вы пералічылі ўсе структуры серьезныя, которые чамусьці Анжеліку Мельнікову не вылечили. Таму я лічу, што у нас ёсць магчымасць апірацца на новы досвед, стварыць структуру, якая будзе бараніць беларусаў. Першы раунд завершаны, пераходзім да другога раунду, і першым задае пытанне спадарня Татьяна Крапиневич, спіс нумар 1, ваш голос. До кого будет ваше пытанне, спадарня Татьяна? У меня будет вопрос к списку номер 2. Валерий, лицом вашего списка сейчас является Алиса Рыжиченко, известная экономистка, представительница ОПК по экономике, к тому же, которая имеет постоянное место работы. По результатам прошлых выборов известные лица вашего списка, Николай Халезин, Александр Добровольский, даже не приступили к своим обязанностям. Не получится ли ситуация в этом году, после этих выборов такая же, и приступит ли Алиса к работе или откажется от мандата? Спасибо. Па-першае, я сабраў каманду прафесіяналаў, якой сапраўды магу ганарыцца. І у нас кожны прадстаўнік, калі вы уважліва сачылі за эфірамі, прадстаўляў наш спіс. Гэта і Ольга Зазулінская, гэта і Ксенія Луцкіна, гэта і Віталь Малчанаў, іншыя прадстаўнікі. Гэта сапраўды людзі, якія ўжо сёння дапамагаюць беларусамі з легалізацыяй, з прадленнем віда на жыхарства, з пратэрмінаванымі пашпартамі. Усе з нас даюць канкрэтную дадатковую вартасць Координацыйнай радзе, і мы будзем працягваць рабіць усё неабходнае, каб дамагчы канкрэтным людзям, канкрэтным беларусам у іх надзённых пытаннях. Дякую за адказ. І спадар Валер Мацкевич, спіс нумар 2, еўрапейскі выбар. Цяпер ваша чарга задаваць пытанне, калі ласка. Маё пытанне да спісу нумар 5 Мікалаю Казлову. Па-першае, Мікалай, я хочу выказаць сваю павагу да вас, як да чалавека, які быў у месцах, у турме, як вы сказалі. Я ў 2020 годзе быў у Жодзіна, у Акрэсціна, і разумею, пра што вы маглі прайсці. Я вельмі люблю законатворчасць. Я займаюся гэтым у парламенцкай асамблеі Рады Еўропы, займаюся распрацоўкай мапы. Але маё пытанне, што мне сказаць тым сотням беларусам, якія да нас сёння звяртаюцца па дапамогу па надзённых пытаннях. Ім не могуць дапамогчы звычайнай арганізацыі. Толькі палітычныя. Калі ласка, адказ.
Ну, вообще говоря, на самом деле все очень просто. Я не думаю, что вы, как европейский выбор, решаете проблему этих сотен белорусов. Не надо на себя, ну, как бы наговаривать. Для этого достаточно структур. Это и офис, и кабинет, и правозащитники, и юристы. Мне кажется, по большей части обращаются все же к ним. По крайней мере, по опыту, кого я знаю, обращаются как раз в эти структуры. Поэтому не знаю, как у вас там очередь выстроилась, но я, если честно, у меня есть некоторые сомнения, что вы прямо вот способны взять и решить проблемы сотен белорусов. Я полагаю, что вы можете ставить вопрос на политическом уровне, но это ставит вопрос все структуры, все люди, которые имеют возможность хотя бы поговорить с европейцами, каждый из них ставит эту проблему, что белорусов за границей надо защитить. Час адказу скончыўся. І наступным будзе задаваць пытанне Ганна Грабеншчыкава. Спіс нумар 3 хопіць баяцца. Калі ласка, каму вы адрасуеце свае пытанні? Моє питання так само до Миколая, до виборчого спису номер 5. Ви так багато кажете про законотворчість, тому по законотворчості питання. Підкажіть, будь ласка, чи ви готові, чи може готуєтесь, чи може розглядали питання конфедерації з Україною? Ну, звісно, Білорусі з Україною. Скажу честно, нет. Если можно коротко, конфедерацию с Украиной нет. Я полагаю, что Беларусь независимое государство. Нам для начала надо сделать Беларусь свободной, чтобы были свободные выборы. И тогда уже народ Беларуси будет решать, это будет конфедерация с Украиной или мы пойдем в Европейский Союз. Сейчас я полагаю, что у нас все-таки такое направление все-таки с Европейским Союзом. Потому что Россия нам не друг, она нам враг, она нам противник. Поэтому, вот так получается, что об этом вообще говорить рано. И поэтому только европейское направление. И мне кажется, что это правильно, и в этом направлении движется Украина. Поэтому у нас есть очень хорошая возможность быть вместе в Европейском Союзе, если ситуация будет нам помогать. Дякую великий. І наступним задає питання Анатоль Міхнавець, спіс номер 4, рух «Воля». Калі ласка, кому адрасуєте своє питання? Мне питання знову до Павла Латушки. Бо Павел Латушка – ключовий чоловік в білоруській політиці, впливає на значні процеси. І питання таке. Коли всі так бояться білоруської системи безпеки, нашої білоруської демократичної супольності, як була створена система безпеки, як була створена білоруська визвольна армія, як я вже казав, все згодно з законами країн там, де знаходяться білоруси, що буде відбуватися, коли знову буде чорний лебедь, як поход Пригожина на Москву, ці уділ Білорусі повномасштабної війні, Росія використовує нашу територію. Першае, это неправда. Мы нічога не боимся. Не боимся беларускай вызвольнай арміі. Вы ведаеце дакладна нашу пазіцыю, тым больш, што мы сустракаліся і не публічна. Па-другое, я вельмі рэальна, рэалістычна ацэню, дзе ее можна стварыць і калі ее можна стварыць. Калі вы зрабілі апытанне сярод беларускай дыаспоры, хто гатовы ў перспектыве пайсці на навучанне, вайсці ў беларускую вызвольную армію. Калі яна будзе створана, напрыклад, калі разглядаем крытычны сцэнар, напад на тэрыторыю Еўрапейскага Саюза, гэта ўжо зусім іншая справа. Хаця, шчыра кажучы, я таксама тут хутчэй песіміст. Я на сённяшні дзень, ведаючы, як ацэньваюць бяспеку сваіх краін, адпаведнай службы, Польшы, Літвы, Чэхіі, Германіі, я наўрад ці сабе ўяўляю, што яны дадуць грамадзянам Беларусі зброю на тэрыторыі сваіх краін. Гэта практычна нерэальна. Што тычыцца іншых пытанняў бяспекі, я прапаноўваю працаваць у рамках прававога рэчышча гэтых краінаў. Як працуем мы? У адносінах меня шмат пагрозаў, і я падаю заяву ў пракуратуру. Вярбоўка, падаю заяву ў пракуратуру. Павел, час на адказ скончыўся, крочым далей. Наступны Мікалай Казлоў, спіс нумар 5, аб'яднаная грамадзянская платформа. Калі ласка, каму вы кіруеце сваё пытанне? Ваш голос, если можно. Значит, вы тут пишете, что хватит профессиональных политиков и международных встреч. Как будто это плохо. КС нужны менеджеры, экономисты, дипломаты, юристы, педагоги, рекламщики. Вот у нас в команде есть доктор наук, есть кандидат наук,
есть правозащитники известные, юристы, айтишники. А кто есть у вас? Вот что вы так ставите вопрос, как будто у всех остальных одни профессиональные политики. Вот Дякую за чего питання. вы так? Дякую за питання. Дякую за питання. У нас в блоке тоже, в нашем списке тоже есть далеко не известные и значимые люди, и профессора, и учителя, и рекламщики, и айтишники. И если мы говорим про реальные проблемы диаспоры, реальные проблемы белорусских иммигрантов, то и решать их должны реальные люди, которые каждый день сталкиваются с этими проблемами. Вот мой ответ. Спасибо. Дякую вялікі за гэты адказ. Наступным задае пытанне Елізавета Пракопчык, спіс нумар 6. Наступ, калі ласка, да каго пытанне? Дякую. Моє питання буде до спадара Латушки. Ви послідовний адвокат сумяшчэння пазіцый у АПК і Координаційнай Раді. Ви приводите приклад Польшчы, вось міністры могуць засядаць у парламенце. Але пытанне такое, што ці хочаце вы, каб орган такі як Координаційная Рада, сапраўды быў важным і незалежным. Таму да вас 3 кароткія пытанні, калі ласка, адказваць таксама можна коротка. Ці можаце вы зрабіць, ці хочаце вы зрабіць рэкамендацыі КР абавязковымі да выканання, ці гатовыя вы надаць КР права дасягу да планаў пытанне скончыўся, калі ласка, цяпер адказ. АПК. Шановная коллежанка, на жаль, вы просто не разумеете, что такое парламентская демократия. Парламентская демократия будуется праз выборы. Люди идут на выборы, голосуют за палітычныя партии. Калі перамагае одна партия, яна формируе урад. Калі не перамагае, формируется коалиция, и яна формируе урад. И тому абсолютно натуральным з'яўляецца, что ва ўрадзе реализуется тое, што прадставілі гэтай партыі падчас выбараў, якія выйгралі гэтую большасць у парламенце. Калі будзе наадварот, Координаційная Рада асобна, а кабінет будзе створаны асобна, гэта будзе перманентны канфлікт. Гэта будзе бульба-спрэчка, просто без перапынку. Так будуецца парламентская демократия. Что тычыцца ўплыву большага парламента на прызначэнне чалінь і членаў кабінета, я сказаў сваё меркаванне. Я за гэта, за тое, каб Координаційная Рада могла прызначаць больш. Можа, у Светланы Ціхановскай будзе права вета, гэта трэба абмеркаваць. Таксама можа прымаць і больш прынцыповыя рашэнні для кабінета для выканання. Дякуем, крочым далей. Алена Гнаук, спіс нумар 8, Беларусы дзень. Калі ласка, каму задаеце Дякую пытанне? велике. У меня питание для спадара Николая Козлова. Николай, мы с вами коллеги, сидельники. Вось, давайте помарим. Вось мы, я уже не буду говорить, тут проблема точно про Елену Петровну по апошнему списке. Але вось вы вышли, так сказать, за вас народ проголосовал у гэтую Координаційную Раду. Скажите, калі ласка, як вы лічыце, магчымы пераговоры з Лукашенком, калі вы выступите от лица, вот скажем, от твару гэтай нашей Координаційной Рады? Допускаете вы гэтую магчымасць? Только в одном случае, если Лукашенко будет вынужден пойти на переговоры. Не мы к Лукашенко, а Лукашенко к нам. И я считаю, что только под гнетом санкций, обстоятельств, экономики, проигрыша России в Украине, вот все это вместе, вкупе, заставит Лукашенко идти на переговоры. Потому что в любом другом случае, вы посмотрите, во что он потихонечку превращается, и тем не менее он готов сидеть у власти вечно. Поэтому нет смысла разговаривать с человеком, который не видит себя вне власти. Единственное, что может его остановить, это, наверное, ну, я не знаю, уже какие-то вещи, которые еще хуже, чем остаться у власти. Ну, либо скоропостижные какие-то моменты. Вообще все мы люди, и все бывает. А так, ну вот, мне кажется, только в этой ситуации мы можем говорить, в принципе, о том, что можно пойти на переговоры. Вы посмотрите сейчас... Дякуем, час на адказ скончыўся. І наступны задае пытанне прадстаўнік спісу нумар 9, Павел Латушка. Калі ласка, да каго вашае пытанне? Ну, мое пытанне тады будзе да блока воля. Калі ён да мяне, то і мы да блока воля. Вы, можа, чулі інтэрв'ю спадара Манько на Еўрарадыё. На гэтым, падчас гэтага інтэрв'ю дэбатаў ён заявіў, што палова членаў Координаційнай Рады гэта агенты. Координаційная Рада кіруецца з Мінска, рэжымам Лукашэнкі. Што ён мае велічэзныя кантакты са спецслужбамі і ён узбудзіць крымінальныя справы супраць усіх. Пазней ён сказаў,
сказаў, што ён падасць заяву на блок, на кааліцыю, якая не прагаласавала на выбарах. Лічыце вы гэта дапушчальным? Вы думаеце, вам хтосьці будзе давяраць пасля гэтага, праходзіць поліграф? Ведаеце, я ведаю про ситуацию, про которую вы рассказываете. Коли 21-22 красавіка было ну, я так разумею, что про эту ситуацию ідзе размова, было голосование в координацыйнай радзе по стварэнню сістэмы бяспекі уже в наступнай радзе, вось в якую мы зараз выбираемся, каб была сістэма працы, обороны людей, инструкции, протоколы, каб все. И адбылось так, что был кворум, а потым кворум знік. Потому что частка людей забрала свои голоса назад из фракции «Наступ». А из фракции Павла Латушка только 2 человека удзельнічала в голосовании, которые подтрымали эту прапанову. Ну и зразумела, калі так адбываецца, ну як это можно назвать? Это назвать можно только, не ведаю нават такое слово подобрать, но это подло, это злочинство, это неправильно. Дзякуй вялікі. Зразумела, вельмі цікавы падыход. Заканчваем блок пытанняў і адказаў, але гэта яшчэ не канец нашых дэбатаў, бо мы пераходзім да фінальных прамоваў. І час на падсумаванне дэбатаў. Кожны з прадстаўнікоў мае на фінальнае выказванне 30 секундаў. І пачынае спіс нумар 1, ваш голас, Таццяна Крапіневіч. Калі ласка, ваш зварот да выбарцаў. Дорогие зрители, я учитель математики, и я представляю список номер 1 «Ваш голос». Мои коллеги по блоку – это такие же реальные люди, как и вы. Мы не политики и не живем за гранты. Мы сами обеспечиваем себе жизнь и знаем все трудности иммиграции. Сегодня КС имеет статус. Его представители принимают в Европарламенте. Видите ли вы его работу? Мы идем в КС, чтобы изменить ситуацию. Я не знаю, получится ли у нас, но я обещаю заниматься только реальными проблемами, о которых вы мне уже сейчас пишете. Живе Беларусь! А цяпер спіс нумар 2, еўрапейскі выбар, Валер Мацкевич, калі ласка. Законотворчество, демократия, реформы – все это хорошо и правильно. Все это мы уже слышали много раз. Я иду в КС не для того, чтобы рассуждать о важности демократии и спорить о светлом будущем. Я иду в КС, потому что европейский выбор находит реальные решения на насущные проблемы уже сегодня. Легализация, соцзащита, образование и трудоустройство. За нас говорить наши справы. Европейский выбор. Спіс нумар 2. А цяпер прадставім слова спісу нумар 3. Хопіць баяцца, спадарыня Ганна Грабенчыкова, калі ласка. Дякую. Я хочу сказати, що в білорусів нарешті з'явився вибір, і цей вибір – це ваш голос. Ваш голос дає нам всім легітимність. Він не дає Лукашенка перегорнути сторінку. Він не дає всьому світу забути про Білорусь, про 20-й рік, про все, що ми пережили, про те, що ми переживаємо досі. І я лише хочу попросити всіх білорусів це піти голосувати. Бо давайте не будемо повторювати, коли ми плювали на політику і були а-ля вне. Дякую. Дякую вялікі. Наступным выступіць прадстаўнік руху «Воля» Анатоль Михнавец, калі ласка. Беларусы, браты и сестры, в истории нашего народа было шмат складаных моментов, коли все было супраць нас, коли мы были в меньшости. Вояры Великого княства под кіраўніцтвам Константина Острожского перемогли в битве под Оршей в московское войско значно большее за наше. Оппозиция БНФ в Верховном Совете, еще БССР под кіраўніцтвам Зенона Пазняка змогла домагчыся незалежнасці Беларусі. Сцяг, мову, герб. У кожнага з нас былі складаныя сітуацыі, калі мы перамаглі, калі мы не здавались. Таму змагаемся, не здаемся, далучайтесь до нашай каманды, галасуйце да блок «Воля». Мы пераможем. Жыве Беларусь! А цяпер зварот да выбарнікаў спісу нумар 5, аб'яднаная грамадзянская платформа, Миколай Козлов. Здравствуйте, друзья, еще раз. И хочу вам сказать, что Объединенная гражданская платформа – это прежде всего команда профессионалов. И она не просто команда, которая ограничивается 22 человеками. За нами стоит партия с ее опытом, с ее опытом, с ее умом, с ее профессионализмом. Вот Объединенная гражданская партия, это начиная от Юрия Захаренко
и заканчивая до 2020 года, когда мы с первого до последнего дня поддержали Светлану Тихановскую. Мы стояли у истоков Координационного совета. Дякую вялікі. Наступным выступіць спіс нумар 6, наступ спадарня Елізавета Пракопчык, калі ласка. Шановныя выбаршчыкі і выбаршчыцы, дзякую вам за давер падчас выбараў у папярэдні склад Координацыйнай рады. За апошнія 2 гады, я думаю, мы вам з лёгкасцю давялі, што наступ – гэта самая стабільная і самая адэкватная фракцыя ў Координацыйнай радзе. У вашых руках зрабіць так, каб адэкватнасці ў Координацыйнай радзе стала больш. Калі ласка, загаласуйце за спіс нумар 6 наступ, таму што толькі наступ мае сэнс. Дякую вялікі. Наступным прадстаўляем слова спісу нумар 8 беларусы дзеяння Алена Гнаук. Дякую. Мои дорогие, мои дороженькие белорусы, что я хочу сказать? Коли вы не хотите вертаться до хаты, коли вы не хотите бачить своих родных и близких, тогда сапраўды вам не треба ісці і нікуди не голосовать. І нават за той блок, який називається «Беларусы дзеяння». Сидите по своих местах, але все ж я таки веру, что розум возьме у вас все-таки силу, и вы прийдете у гэты час і аддадзіце свой голас. Дякую вялікі. Дякуем. І спіс нумар 9, коаліцыя Латушкі і Руху за свабоду. Павел Латушка, калі ласка. Шановні беларусы і беларускі, дэмакратыя будуецца толькі праз выбары. Без пафасу. Один прыклад. Мы маем сваю дэлегацыю Координацыйнай рады ў парламенцкай асамблеі Рады Еўропы. Мы юрыдычна там замацаваны. Калі не адбудуцца выбары, нас выкінуць з парламенцкай асамблеі Рады Еўропы. Але выкінуць рэжым нас не можа. Вельмі важна, каб на наше месца не прыйшлі Гайдукевічы, Азаронкі і іншыя прадстаўнікі рэжыму Лукашэнкі. Все залежыць ад нас. Прыходзьце, галасуйце. Мы не спыняемся. Дякуем. І на гэтым дэбаты падыходзяць да завяршэння. Спадзяюся, што сённяшнія перадвыбарчыя дэбаты на Белсаце апраўдалі вашыя чаканні і сапраўды дапамогуць вам зрабіць слушны выбар. Галасаванне на выбарах у Координацыйную раду пачнецца ўжо заўтра і працягнецца тыдзень. Дэбаты на Белсаце на гэтым скончаныя. Дякуем спадарству за ўвагу і зычым добрага вечара.